вечер надышоў. Зараз павячэраем, потым мультик паглядзім і спаць будзем уладкоўвацца. Так. Вось так. Прывітанне, паважаныя гледачы. Мы з вами знаходзімся на здымачнай пляцоўцы «Калыханкі», самай вядомай дзіцячай праграмы. Паглядзім, што тут адбываецца. О! Ліска Яначка, як заўсёды сваіх лялек выхоўвае. Яна, прывітанне. А, гэта ты, Топа, прывітанне. З гледачамі павітайся. Ой, прабачце, я так загулялася, што не заўважыла, што мы ўжо ў эфіры. Ну, раскажы, Яночка, што новенькага ў калыханцы? Новенькага? Да нічога. А калі падумаць, вось як прайшоў сённяшні дзень? Нешта незвычайнае адбылося? Ну як? Прачнулася, зарадку зрабіла, паснедала, потым на занятках была, з лялькамі гуляла. А успомні які-небудзь неверагодны выпадак, каб ажно мурашы па скуры. Ой, Топа, ты неяк дзіўна размаўляеш. Што з табой? Я, Яна, сёння не просты Топа, да якога ты прызвычаілася. Я сёння корэспандэнт агенцтва навін. О! Ого! А гэта хто так вырашыў? Ну, пакуль што я сам. Але калі я незвычайны рэпартаж пра калыханку зраблю і пакажу яго ў рэдакцыі навін, мяне адразу да сябе на працу запросяць. О, ты упэўнены? На ўсе 100! Я ж лепшы вядучы ў свеце. Толькі дарослыя, якія ў навінах працуюць, пра гэта яшчэ не ведаюць. Прывітанне, мои маленькія сябры. Вось і наша феечка з'явілася. Яна, не перашкаджай. Я сам павінен свой рэпартаж весці. Ну, добра. Ведзі. Паважаныя гледачы, знаёмцеся, калыханачная фея сноў. Добрый вечар. Добры. Раскажыце нам, што ў вас у калыханцы новенькага, незвычайнага? Ты так сур'ёзна размаўляеш, Топачка, нібы дарослы. І чаму ты кажаш «у вас», а не «у нас»? Бо Топа, феечка, хутка не будзе вядучым калыханкі. Ой, як так? Не разумею. Вось рэпартаж пра нас рыхтуе для навін. Ой, для дарослай праграмы? Топа, чаму ты не папярэдзіў? Я б прычоску новую зрабіла. Ой. А я спецыяльна нікога не папярэджваў, каб усё натуральна было, як у жыцці. Гэта, вядома, правільна, але... Нічога неправільна. Я не разумею, як ты можаш калыханку на нейкія навіны прамяняць. Ну не сярдуйце. Проста я сёння сон бачыў, што находжуся на пажары. Агонь, дым. А я расказваю гледачам, як пажарныя са стыхіяй змагаюцца. І што? Я прачнуўся. Ну? Доўга думаў і раптам зразумеў, што ўжо вырас. І што вырас? На колькі сантыметраў? Да справа не сантыметраў. Зразумейце, я хачу сур'ёзным заняткам займацца. А ў нас адны мусі-пусі і нічога сур'ёзнага. А я не згодная. Мы таксама сур'ёзнай справай займаемся. Правільна, Яначка, што можа быць больш сур'ёзным заняткам, чым выхаванне дзяцей? Ой, але ж мы ў калыханцы толькі ў гульні гуляем, казкі чытаем, сварымся, мірымся. І нашы маленькія гледачы, калі гэта бачаць, разумеюць, што так рабіць правільна, а так не. Гэта не прыгожае, а гэта светлае і добрае. А калі ты, Топа, лічыш, што тое, чым мы займаемся, глупства? Можаш ісці у другую праграму. Мы плакаць не будзем, але і сябраваць з табой таксама не будзем. Так. Алло. Фея сноў слухае. Што? Не расстройвайцеся так, мои даражэнькія. Так, я яму перадам. Усяго вам найлепшага. Ой. Алло? Вы плачаце? Ой, супакойцеся, не трэба. Ага, да пабачэння.
вытрать слезы. Феечка, что здарылася? Потоп. Где потоп? Это ж такая навіна! Я повинен там быть, каб зрабіць рэпартаж. Такі ж грандыёзны матэрыял атрымаецца. Так, куды ехаць? Адрес сказали? Да нікуды ехаць не трэба. І гэты потоп ты зрабіў. Я? Ты. Просто наши маленькие гледачы не уяўляюць калыханку без свайго любімага вядучага. Без цябе, Топа. Вось і заліваюцца зараз слязьмі, калі пачулі, што цябе хутка не будзе. І як іх зараз супакоіць? Але ж табе ўсё роўна. Ты ж хочаш быць карэспандэнтам сур'ёзнай праграмы, так? Ну, я ўжо не ведаю. Просто не могу быть спокойным, калі за мяне нехто плача. Пазнаю нашага Топу. Всё, вы мяне пераканалі. Маё месца ў калыханцы. Тым больш, што я просто не маю права так расстроивать своих прыхільнікаў. Значыць, застаешся. Застаюся! Ура! Толькі можна я ў нашай праграме буду пра розныя сур'ёзныя рэчы расказваць? Про якія, напрыклад? Ну, про цунамі, тайфуны, метэарыты. Лепш расказвай пра тое, што цікава дзецям. Гэта самае галоўнае для нас. А вось калі станеш дарослым мядзведзем, можаш і ў дарослай праграме карэспандэнтам працаваць. Ну, добра, дамовіліся. А калі і мы, і нашы гледачы супакоіліся, давайце глядзець мультфільм. Ой, давайте. Ну, а пасля мультфільма, я спадзяюся, без усялякіх капрызаў вы будзеце да сну рыхтавацца. Так, зубкі чысцім, тварыкі мыем. Бацькоў цалуем і ў ложачкі. Добрай ночы, мои маленькія, і чароўных усім сноў. А я хочу, Ну? каб мне ведаеце, які сон прысніўся. Быццам я на подводной лодцы у адкрытым космосе карэспандэнтам працую. Топа, ты даеш. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.